Беларускія НПЗ трапілі пад удар. Знайшлася Анжэліка Мельнікава, а Статкевіч звярнуўся да беларусаў са словамі пра апошні шанец. З вас падабайкі і каментары, мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Дзікунскае здарэнне ў Менску, звычайная паездка дадому на Wildberries таксі скончылася для пасажыркі нападам і гвалтам. Калі дзяўчына папрасіла кіроўцу зрабіць музыку цішэй, той пачаў паводзіцца агрэсіўна, загадаў закрыць рот, выбіў з рук тэлефон і ударыў пасажырку ў твар. Дзяўчына да гэтага часу застаецца ў шокавым стане. Глядзім без каментара. Руки убрали? Вы вообще что сделали? Вы нормальные? Он начал показывать нам флаг, говорить какие-то супер плохие слова. В моменте начал руками вот так вот кидаться в мой телефон. Телефон падает и падает мне на колени, я вот так вот голову нагибаю, говорю: Юля, снимай. И он берет меня просто, чтобы вы понимали, спереди. Ударяет меня по лицу. Ну, у меня после этой ситуации я вообще не знаю, как можно ездить на такси. И у меня какой-то уже панический страх появился ко всем. Мне кажется, что он сейчас узнает какой-то мой адрес, потому что это максимально неадекватный человек. У лідзе расследуюць смерць рабочага на адным з транспартных прадпрыемстваў. Падчас зварачных работаў унутры малочнай цыстэрны адбылася ўспышка газапаветранай сумесі. На месцы загінуў 52-гадовы электрагазасваршчык, а ягоны 23-гадовы напарнік атрымаў траўмы. Як высветліла следства, 63-гадовы начальнік майстэрні адправіў людзей у ёмістасць без нараду допуску і абавязковай дэгазацыі. Напярэдадні працежку ў цыстэрні ліквідавалі монтажную пену, аднак аналіз паветра на выбухова-небяспечныя рэчывы ніхто не правёў. У дачыненні начальніка майстэрні распачалі крымінальную справу за парушэнне правілаў аховы працы, што прывяло да смерці чалавека паводле неасцярожнасці. Расследаванне працягваецца. У Беларусі рыхтуюць новы закон пра тытунёвую і нікаціназамяшчальную прадукцыю. Поўнай забароны электронных цыгарэтаў не будзе, але іх рэкламу забароняць цалкам, а самі вейпы і вадкасці перанасюць з адкрытых вітрынаў у закрытыя боксы. Прадаваць іх будуць толькі паводле спецыяльнага спісу. Акрамя таго, паліць і парыць забароняць на ганках шматкватэрных дамоў і інтэрнатаў. А для дарослых, якія купляюць нікацінавыя вырабы падлеткам ці частуюць іх, уводзяць адміністратыўную адказнасць – штраф да 15 базавых велічыняў. Палітвязень Артём Лябедзька, сын палітыка Анатоля Лябедзькі, выйшаў на свабоду. Пра гэта ягоны бацька паведаміў у сваіх сацыяльных сетках. Артёма затрымалі ў сакавіку 2023 года, а ў жніўні таго ж года прысудзілі да 3,5 гадоў калоніі паводле абвінавачвання ў фінансаванні экстрэмісцкай дзейнасці. Падставу для пераследу паслужылі данаты 3 дабрачынным фондам, зробленыя яшчэ ў 2020 годзе праз Facebook. Сваёй віны Артём Лябедзька не прызнаў. Былы палітвязень Мікола Статкевіч апублікаваў чарговы аналітычны допіс пра новае і, магчыма, апошняе акно магчымасцяў для Беларусі. Палітык нагадаў, што краіна ўжо змарнавала гістарычныя шансы пасля распаду СССР і ў канцы 90-х. Увесь гэты час Масква штучна кансервуе цяперашні рэжым. Статкевіч нават спаслаўся на звесткі афіцэраў МУС пра тое, што ў падаўленні пратэсту ў 2020 годзе ўдзельнічалі расійскія сілавікі, пераапранутыя ў беларускую форму. Аднак тупік на расійска-украінскім фронте, да імаверная змена ўлады ў Крамлі неўзабаве дадуць Беларусі новы шанец. Палітык упэўнены, хоць цяпер людзі ўнутры краіны не могуць выказвацца публічна, пры першых жа зменах адбудзецца імгненная самаарганізацыя. У Менску пачалі выкарыстоўваць новы сучасны метад кантролю за платнымі паркоўкамі. Цяпер за парушальнікамі сочыць спецыяльны аўтамабіль маркі BLG. Абсталяваная сістэма падчас руху аўтаматычна скануе рэгістрацыйныя нумары машынаў ды імгненна правярае, ці ўнесена аплата за стаянку. Для кіроўцаў прадугледжаны своеасаблівы буферны час. Калі сістэма фіксуе неаплачаную машыну, спецаўтамабіль яшчэ раз праедзе гэтым жа маршрутам праз 15 хвілінаў. Калі грошы так і не паступілі, працаўнікі установы паркоўкі сталіцы пакінуць на лабавой шыбе паведамлення пра парушэнне. Схітрыць або проста забыцца заплаціць цяпер не атрымаецца. З 25 ліпеня ва ўсіх беларускіх банках змяняюцца правілы пераводаў праз АРІП паводле нумару мабільнага тэлефону. Згодна з пастановай Нацбанку, каб грошы паспяхова залічыліся на картку, атрымальнік павінен загадзя даць згоду на такія аперацыі ў сваім банку.
Калі адпаведная опцыя не ўключана, перавод не пройдзе. Замест грошай чалавеку прыйдзе пуш-апавяшчэнне з прапановаю падключыць сервісу мабільнай аплікацыі ці інтэрнэт-банкінгу. У той жа час магчымасць перавесці сродкі без узгадненняў застаецца. Для гэтага адпраўніку дастаткова указаць не нумар тэлефона, а традыцыйны нумар рахунку атрымальніка. Банкі раяць праверыць наладу ўжо сёння. Беларуская чыгунка з 4 жніўня аднаўляе рух цягніка бізнес-класу Берасце-Менск-Берасце. Пасля завяршэння рамонту на маршрут вяртаюцца сучасныя і камфартабельныя саставы серыі ЭПМ. Цягнік будзе курсаваць штодня. З Берасці ён адправіцца раніцай о 6:34 і прыбудзе ў сталіцу о 10:50. У зваротны шлях з Менску цягнік адправіцца о 17:20 і прыедзе ў горад над Бугам о 21:05. Дакладны расклад і квіткі шукайце ў мабільнай аплікацыі БЧ «Мой поезд» на афіцыйным сайце кампаніі або на кароткім нумары 105. Кіраўнік дзяржаўнага дэпартаменту ЗША Марка Руб'ё і міністр замежных спраў Расіі Сергей Лаўроў правялі 4-ю сустрэчу з 2025 года. Перамовы адбыліся сёння ў Маніле. На палях сустрэчы АСН і цягнуліся 35 хвілінаў. Паводле інфармацыі МЗС Расіі, бакі абмеркавалі міжнародны парадак дня, сітуацыю на фронце і вынікі саміту ў Энкарэджы. У сваю чаргу Марка Руб'ё паведаміў у сетцы X, што яны разгледзелі двухбаковыя адносіны і неабходнасць спынення вайны ва ўкраіне. Пасля гэтага дыпламаты дамовіліся працягваць далейшыя кантакты. Еўразвяз узгадніў 21-й самы маштабны за апошнія 4 гады пакет санкцыяў супраць Расіі і Беларусі. Паводле кіраўніцы еўрапейскай дыпламаты Каі Калас, пад абмежаванне трапілі больш за 100 банкаў і крыптааператараў, 40 караблёў ценявога флоту, а таксама нафтаперапрацоўчыя заводы. Паколькі Наваполацкі нафтан уваходзіць у санкцыйныя спісы яшчэ з 2022 года, эксперты мяркуюць, што цяпер пад еўрапейскі удар трапіў мазырскі НПЗ. Акрамя таго, новы пакет замарожвае цену на расійскую нафту на ўзроўні $44 за барэль, блакуе трансакцыі з яшчэ 32 расійскімі банкамі і робіць значны крок да поўнай забароны на ўезд у еўразвяз расійскім вайскоўцам. Сёння два беларускія клубы правядуць стартавыя матчы другога кваліфікацыйнага раунду футбольнай лігі канферэнцыяў. Усе гульні нашых камандаў праходзяць на нейтральных палях. Барысаўскі Батэ ў азербайджанскім Сумгаіце сустрэнецца са швейцарскім Сьёнам, а чэмпіён Беларусі МЛ Віцебск у Угоршчыне згуляе з чарнагорскай Суцьескай. Абодва двубоі распачнуцца о 20-й гадзіне. Нагадаем, напярэдадні парадавалі сваіх заўзятараў футбалісты менскага «Дынама». У Баку каманда атрымала валявую перамогу над мясцовым «Нефтчы» з лікам 4-2. Матчы ў адказ за выхад у наступны этап турніру адбудуцца 30 ліпеня. Гучная развязка ў гісторыі Анжэлікі Мельнікавай. Беларускія кіберпартызаны афіцыйна пацвердзілі. Актывістка, якая знікла год таму разам з дзецьмі, не проста жывая, а шчыльна супрацоўнічае з КДБ. Расследаванне показала, на пачатку 2025 года Мельнікава вывела ўсе грошы з рахункаў фонду «Беларусь Ліберці», масава спампавала ўнутраныя дакументы каардынацыйнай рады і збегла на Шры-Ланку. У паездках яе суправаджаў супрацоўнік беларускай контрвыведкі Алексей Лабеев. Сёння ўцякачка спакойна жыве ў Менску ў элітным комплексе «Маяк Менску». Спецслужбы нават выдалі ёй пашпарт прыкрыцця на імя Ангеліны Радзібонавай, які выкарыстоўваўся для махінацыяў з нерухомасцю. Ейны муж Андрэй, які тады ж спешна прадаў машыну і выехаў у Беларусь, цяпер жыве ў Польшы, але рэгулярна наведвае радзіму. Ад каментароў ён адмовіўся. Матывы Мельнікавай – добраахвотная здрада ці шантаж – пакуль невядомыя, але факт яе працы на рэжым цяпер бясспрэчны. На гэтым мы сёння ставім кропку. Ставце лайкі, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.